Пабыў на моры, гэта можна было заўважыць з таго, што навіны былі толькі пра гульні. Да, ты посціў навіны толькі пра гульні. Я ўвогуле не прымаў ніякага удзелу ў нашым цудоўным тэлеграм-канале. Падпісвайцеся. Першы гікаўскі In the House Beach. Лепшы падкаст. Ой. Ну і таксама лепшы падкаст. Вось якая ідэя з'явілася. Калі хацеце зрубіць крыху слухачоў, атрымаць некага рэспекта вуліц, стварыце падкаст на беларускай мове пра аўтамабілі, таму што такога кантэнту няма, а я б паслухаў. Ну, мне здаецца, гэта больш зойдзе як відэафармат, чым падкаст. Мабыць і так, проста як ведаеш, што падкаст гэта не такі фармат, у які трэба укладваць вельмі шмат грошаў. Сказалі мы, які уклалі 3000 евро у абсталяванне для запісу. Не, я пра тое, што не трэба набываць дарагія камеры, не трэба дамаўляцца з, напрыклад, якімі-небудзь рэсэлерамі аўтамабілей. Ты можаш проста размаўляць пра апошнія навіны, якія існуюць у аўтабудаўніцтве, напрыклад, та іншым. Ну ты маеш на ўвазе, што зрабіць, як робіць гэты, як-то яго, я не памятаю, ці Стас аўтападбор, ці як. Ён таксама робіць навіны, все такі з відэо. Ну так. Ён абмяркоўвае ўсе навіны, толькі з відэо. Мне здаецца, што таксама ў кількасным фармаце было б вельмі шмат зацікаўленых. Гэта цябе зацікавіла пасля таго, як ты набыў машыну? Не. Да, дарэчы, я набыў сабе машыну. З падкасту, з грошай з падкасту? Ну, каб вось так, ведаеш, каб не прыйшлося працаваць зараз і ў айцішкі, і ў падкастах. Хто не ведаў, я яшчэ працую падкаст-прадюсерам у вельмі вялікім сродкі масавай інфармацыі, але я не буду гаварыць у якім. А я раблю цукеркі. Ты робіш цукеркі. Так, і мне заўтра пачынацца ў 4 ранку, зараз 3 гадзіны дня. Мы ж як заўсёды пішемся нон-стопам. Апошні момант. У дзень выхаду падкасту. Калі вы слухаеце, вот падкаст пісаўся сёння, калі і выйшаў. Каб гэта было зразумела. Так вось. Усім прывітанне, гэта падкаст першы гікаўскі у ўсіх радыёпрыёмніках та падкасты-прыёмніках, якія толькі існуюць. У студыі Вадзім, прывітанне. У студыі Лёша, таксама прывітанне. Далучайце да нас на зручных вам пляцоўках, распавядайце сваім сябрам, та і не толькі. Усе памятаюць пра кошчык. У нас пайшла вельмі добрая канвертацыя з твіттеру, тады, если у вас ёсць твиттер, на якім ёсць там 100 падпісчыкаў ці больш, ці менш, гэта ўвогуле не мае ніякай вагі. Можаце рэпаснуць мой твіт ці проста напісаць што-небудзь пра наш падкаст, нам будзе вельмі прыемна. Слухай, тут Marvel з'явілася, і яна такая: мы продолжаем сагу мультисусвету, якая пачалась там з тых фільмаў, якія ўжо выйшлі. Мы ж з табой размаўлялі пра Доктара Стрэнджа ў мультисусвеце вар'яцтва, і далей яны будуць працягваць гэтую тэму, і цікава тое, што выйдуць мсціўцы, якія зачыняць гэтую сагу мультисусвету. У 2025 годзе. Я сабе выпісаў некалькі нотаў. Першае, я чакаю, калі замест мсціўцаў будзе просто Marvel фільм 1, Marvel фільм 2, таму што навошта гэтыя танцы з тым, што ў нас ёсць розныя супергероі, калі мы чакаем просто адзін і той жа атракцыён. Толькі з кожным разам больш маштабней. Ну так, чаму не? Так, бо, напрыклад, ад Доктара Стрэнджа чакалі маштабу. Але не здалося. Так. Вельмі шмат у гэтым фільме, пра гэта казалі ў мінулым падкасце, што вельмі шмат рэчэй, якіх можна было ўвогуле не паказваць, таму што яны не маюць ніякага дачынення да сюжэту. Цікава, канешне, але я буду чакаць мсціўцу. Мсціўцы уже зачыняюць гэтую сагу, і мне здаецца, што ведаеш, будзе некая аказія, тады калі ўсе супергероі якія супергероі, якія існуюць у фільмах вось гэтай часткі Марвела, яны просто з'явяцца ў мсціўцах, і будзе нешта цікавае. І іх таксама салююць, як Ванда зліла ілюмінатаў. Вось пра гэта мне да сих больно. Новым злодзеям прадпалагаюць, што будзе Канг-заваяватель. Гэта злодзей, які існуе адразу ва ўсіх мультисусветах Марвела. Пра яго ёсць некалькі вельмі папсовых коміксаў, якіх я яшчэ пакуль што не чытаў. Я іх прачытаю. Я не фанат супергероікі, але вось... Я вось ведаю, што ён ёсць. Я ведаю, што ён вельмі магутны. Але далей маі пазнанні ўсё.
кончыліся. Вось як тебе здаецца, яны пераплюнуць то, што яны зрабілі з Танасам? Мне здаецца, што так. Таму што Танас вельмі харызматычны зладзей, які вось ёсць у Марвела, і яны ж Танаса вялі з самага пачатку. Ну, Танас там з першых мсцюноў быў. Ён праскаківаў. Ну ён пасля цітру такі, типа, ага, добра, то мне трэба зрабіць гэта самому. Ось, і наступны фільм ён сам гэтага не робіць. Ён такі, добра, трэба нарэшце зрабіць гэта самому. І вось ён пасля там 3 фільмы, мне здаецца, ці колькі. Ён такі, о, лабадзена. Фанаты яшчэ разгадалі тое, што з'явіцца жалезнае сэрца. Гэта прадаўжальніца дзеянняў, якія рабіў Тоні Старк. А, дачка яго? Ну, я не ведаю, ці дачка гэта яго, ці не, таму што я магу блытаць, але ў коміксах гэта не дачка Тоні Старка. Ну, мабыць, гэта будзе ў кінасусвеце і дачка Тоні Старка, і далей мне, вось, здаецца, ведаеш, вось Highway to Hell, AC/DC у кожным фільме, і будзе тое ж самае, яна будзе шуціць, жартаваць пра сіські та іншае. Хто ты без свайго касцюму? Дама з грудзямі. Фу, якія мы сексісты. Рэжысёраў таксама на гэтыя праекты яшчэ не выбралі, я пра мсціўцаў, таму што браці Руссо, яны сказалі, што яны былі б не супраць таго, каб зняць новых мсціўцаў, але пакуль што па чутках, якія існуюць, гэта неафіцыйная заява. Браці Руссо робяць штосьці дзіўнае ўвогуле у апошні час. Слухай, яны ж знялі «Шэрага чалавека» для Нетфліксу, і «Шэры чалавек», ну вось зараз крыху адлічэмся. «Шэры чалавек», ён не дрэнны. Я не ведаю, ты паглядзела его? Гэта добрае кіно, калі ты соскучыўся па якому-небудзь Джону Уіку. Ну, вось гэта такі, я не магу сказаць, што гэта типікал баевік, але, ну, вось, гэта типікал баевік. Чакаю ад братоў Руссо што-небудзь яшчэ. Мне вельмі падабаецца, што яны рабілі у Марвеле, што яны рабілі для Марвела, што яны рабілі для Диснея, і, мабыць, ім што-небудзь упадзе. Вот было б цудоўна, калі б... Ведаеш, што было цудоўна? Калі б яны знялі мультфільм, калі б яны срэжысіравалі ці працавалі там як-небудзь як прадусары. Мне штосьці здаецца, ім жа аддалі зараз Джеймса Бонда. Вось, і яны такія, ну, Джеймс Бонд мусіць быць жанчынай, цемнаскурым. А мне нешта здавалася, што жанчынай. А можа і цемнаскурай жанчыны, я не ведаю. Чаму не? Ну, Джеймс Бонд, гэта ведаеш, гэта як доктор Хто? Ну так, гэта не адзін іх хтосьці, гэта вось. Таму ёсць агенты. Я б увогуле паглядзеў бы, ну, гэта ж цікавая рэч, калі б Джеймс Бонд быў бы там цемнаскурай жанчынай, і, ну, у гэтым пляне можна вельмі добра разгартнуцца і паглядзець з іншага боку на таго ж самага персонажа. Доктор Хто таксама ж зараз жанчына і нічога кепскага. Зараз, хіба зараз. Мабыць, ці будзе жанчына. Так, быў момант, калі доктор Хто быў жанчынай, але калі я памятаю, калі я не памыляюсь, то ён вельмі шмат лайна за гэта атрымаў. Я гэтага не разумею. Слухай, у нас там далей будзе навіна пра уладара перцёнкаў, і усе накінуліся на яго, але я не разумею, у чым праблема, таму што... Ты бачыў, як выглядае гэты Саурон? О, да, ёсць такое. Кринж. Ну, далей пра гэта паразмаўляем. Далецелі яшчэ чуткі з Марвел, таму што крыху ўнутранай кухні, як распрацоўваюць гэтыя фільмы, гэта з'явілася, мне здаецца, у VCJ, магу блытаць. Першае, Марвел не пераносіць фільмы, таму што у іх ёсць чёткі графік, такі якасны, і гэта стварае вельмі шмат праблемаў, таму што не хапае часу, каб ствараць графіку яны беруць на аутсорсе, і графіку стварае адразу некалькі дзесяткаў студій, якія вось гэта вельмі бачна на якой-небудзь пачакай, то яны моманты ствараюць ці адразу? Не, моманты. Ага. Вось ты глядзеў пра Пантэру фільм? Так. І ты памятаеш, што там ёсць моманты, дзе графіка добрая, а ёсць моманты, дзе ты такі, што тут тварыцца? Вось гэта пра тое. Яшчэ пішуць пра тое, што яны пастаянна перарабліваюць сцэнар у апошні момант. Што вось, напрыклад, на Reddit злілі сцэнар, і яны адразу такія перабудоўваем трэцюю частку фільма увогуле.
поўнасцю. Але мы нічога не будзем пераздымаць, мы просто перабудоўваем графіку, і вось гэта як з роботекам, мы просто зманціруем, пераагучым і будзем рабіць выгляд, што ўсё добра. Мне вось калі я глядзеў доктара Стрэнджа ў мультисвеце з вар'яцтва, было такое адчуванне, што гэта, ведаеш, гэта не фінальны драфт сцэнара, што і вось ёсць яшчэ ён вельмі парэзаны. Так, што ёсць некалькі яшчэ правак, якія ўнесуць, і вось пасля гэтага ўжо будзе добра, будзе вось так, як здымалі ў Марвел у апошні час. Можа, дзесьці ёсць рэжысёрская версія з'явіцца. Ну, мабыць, ну зараз пра гэта нічога не было. Яшчэ кажуць пра тое, што у іх вельмі жорсткі піксель-факінг, таму што яны прыдзіраюцца ў графікі к кожнаму пікселю. І гэта вельмі складана. Вось я вельмі доўгі час працаваў дызайнерам, і калі заказчык займаецца піксель-факінгам, гэта ўжо ўсё. Гэта, ведаеш, гэта на той конт, што пагуляйся са шрифтамі, напрыклад. Вось такое. І мне здаецца, што гэтыя людзі, якія апрувяць графіку, якая ідзе ў фільмы, яны мала што разумеюць у стварэнні графікі для фільмаў. Ну вось у Стрэнджы графло было добрае. Мне здаецца, што на вялікім экране было бачна нейкія факапы, але вось я глядзеў на маніторы сваім, мне ўсё добра. Я таксама, мне спадабалася графіка ў доктара Стрэнджа, але асабіста крыпі момант. Так, вось я казаў, што калі б яны дадалі больш хорару ў гэты фільм, яно было больш... Вот ведаеш, был, як это назвалася, другая частка Капітана Амерыкі, не памятаю, як она назвалася, і яны дадалі дэтэктыву, і было добра. Не так, ну, гэта не цалкам дэтэктыў быў, гэта ўсё ж такі супергеройскае кіно, але было б добра, калі б больш Марвел спрабавала дадаць іншых жанраў у свае фільмы, таму што вось у апошнім доктара Стрэнджа вельмі не хапала хорара, а усе умовы для гэтага былі дададзены ў фільм. Таму што Ванда там была цудоўная, у тым пляне, што яна вось, ведаеш, яна была вельмі добра глядзелася ў ролі той дзяўчынкі з фільма «Званок». Калі б вось можна было б зрабіць добрую адсылку да таго, каб яна вылезала з тэлевізару. Ну яны зрабілі такую адсылку, калі яна вылезала з люстэрка. Ну, вось таксама. Ну, яна з лужы нейкай вылезала. Не, яна з люстэрка. Там, да, яна з лужы высоўвала рукі свае. Я не магу сказаць, што я вось на хайпе чакаю гэту новую сагу мульцісусвету, але я паглядзеў і буду глядзець тое, што выходзіць ад Марвела, таму што мне падабаецца вось гэты атракцыён. Ну так, яно, ведаеш, я таксама не чакаў апошняга Чалавека-паўка, а потым такі, ну добра, пагляджу. І ён такі добры. І я паглядзеў такі, так, гэта вельмі добра. Але вось, напрыклад, той же самы доктар Стрэндж уже не даў такога экспірыенсу, як даў Чалавек-паўк. І у гэтым было вельмі шмат расчаравання. Таму што я вельмі чакаў таго же. Я паймаю, я разумею тое, што доктар Стрэндж, ён проста структурна не такі, як Чалавек-павук, але сколькі было вось гэтай душэўнасці з таго, што з'явіўся, ну, акрамя Тома Холланда з'явіліся іншыя Пітера Паркера, я ўжо не памятаю, як іх усіх клічуць актораў, але калі гэта было... Я ж глядзеў усе фільмы пра Чалавека-павука, якія тут толькі былі. І там, напрыклад, самы першы Пітер Паркер, ён быў такі вельмі дамашні, таму што я глядзеў яго яшчэ на ВХС, і калі ён з'явіўся, я такі да! Яшчэ! Больш. Таму, а вось быў жа такі момант, калі з'явілася фантастычная чацвёрка, ну не ўся фантастычная чацвёрка, з'явіўся Рэд Рычардс, а мне вельмі падабаюцца коміксы пра фантастычную чацвёрку, хаця як вось толькі што казаў, што і мне не падабаецца супергероіка, але я чытаў фантастычную чацвёрку, і яна была вельмі добрая ў коміксах. І калі яны іх проста вось так вот злілі, я на гэта паглядзеў і такі... Там яны толькі аднаго злілі. Ну так, але макаронак. Яшчэ ж Daredevil з'явіцца, Сарвігалава. Так ён же ўжо з'явіўся. Ну, ён ўжо з'явіўся ў Чалавеке-павуке, і гэта той ж самы актор, які гуляў у серыяле. І гэта вельмі добра, таму што яму гэтая роля вельмі падыходзіць, як па мне. Серыял я сам не глядзеў, але ну вось мне здаецца, што на гэтым тыдні я яго пагляджу, таму што вось зараз у мяне з'явіцца час. Кажа, што ён добры. Кажа, што добры. Мне таксама. Я нешта такое слыхаў. Памылка фільмаў Марвел тым, што яны робяць вельмі маштабны фільм, і все такі вось
гэтай планкі трэба трымацца ўвесь час. А наступны фільм выходзіць, ведаеш, штосьці такое лакальнае. Не вельмі багата лакацый якісьці. Вось вам чувачок-паучок дзесьці там у адным горадзе. Усё, нічога маштабнага. І все такі... Вось, мне за гэта, чаму Marvel сруць за камернасць у іны раз. Таму што Marvel таксама можа і ў камерныя фільмы, і гэта не так кепска выглядае, як... Просто усе звыклі з тым момантам, што існуюць мсціўцы, і ў мсціўцаў гэта ўсё такое... Маштаб. Нью-Йорк разваливаецца, падаюць, там, не ведаю што. Ну, ведаеш, што ў мсціўцах быў момант, калі на планету падаў метеорит. Ну, я ўжо не ведаю, што больш можна зрабіць такога заезжанага. Будам чакаць, паглядзім, што іх атрымаецца. Калі атрымаецца добра, то гэта будзе цудоўна. А калі не, то яшчэ адні прахаднікі ад Marvel. Чаму бы не? Мы і гэта паглядзім. Так. Выйшаў трэйлер кінаадаптацыі Dungeons & Dragons з Крысам Пайнам, і я дадаў гэтую навіну, ведаеш чаму? Гэта не мой тэйк, але ён мне вельмі спадабаўся. Чаму трэйлер гэтага серыяла, чаму трэйлер гэтага фільма выглядае лепей, чым трэйлер, напрыклад, «Уладара персцёнкаў». У мяне ёсць пытанне да нашых слухачоў. Ну? Калі хтосьці жыве ў Вільні, то збірае партіі на ДНД, клічце нас, будь ласка, бо мы вельмі хочам пагуляць, але няма з кім. Так што калі што, на сувязі. Цікава яшчэ тое, што Dungeons & Dragons гэта же просто правілы для гульні. І якую увогуле, як яно закранае назву, таму што мне не зразумела, прычым тут Dungeons & Dragons. Яны просто взяли гэта клікбейт. Так. Просто гэта клікбейт. Па сюжэце група персанажаў дапамагла не таму чалавеку выкрасці магутны артефакт, паставіўшы пад угрозу ўвесь сусвет. Я буду глядзець гэта, таму што яно выглядае як род-муві. Так. Я буду гэта глядзець, таму што мне вельмі не хапае ДНД ў сваім жыцці. Слухай, ведаеш, як я яго, крыху узяў сваё жыццё, гэта ДНД. Я знайшоў на YouTube-канале Чыкінкары. Ёсць шоу «Падзямелле Чыкінкары». Гэта вельмі добрае шоу, дзе мастер, ён так гісторыі выкручвае. Вельмі цудоўна. Там няма такога, што вось бой, нічога больш не робім, толькі дзярэмся. І ён кожны раз прыдумае якусь сітуацыю, і кожная серыя, яна мае сувязь з папярэдняй. Гэта вельмі цудоўна. Але ж там вельмі маленькія партыі, па гадзіне, па две. Па гадзіне, па две. Я пытаўся глядзець, але я заснуў. Вось я штосьці ў апошні час такі вырашыў паглядзець, так, гэта вельмі цудоўна. Гэта можна паглядзець, калі ёсць час вольны, калі штосьці хочацца паглядзець такое. І ў іх вельмі добрая анімацыя, бо ў іх... Там прадакшн увогуле добры, таму што калі ты не ведаў, Чыкінкары, гэта тыя ж хлопцы, што рабілі выпускі як «Вечерні Ургант». Так. І мне здаецца, што там просто ўзровень... Улічвае то, што там сядзіць Гудкоў, то так. Гудкоў гэта прадусар. Але там, мне здаецца, што ў іх ёсць вельмі добры арт-дырэктар, які проста разумее, як ствараць графіку для YouTube-шоу. І гэта выглядае не кепска, таму што калі памятаеш, было YouTube-шоу «Comment Out», і гэта было вельмі... Гэта лайно. Канешне. Просто графіку «Comment Out» калісьці скраў славянскі базар. І яны не смаглі зрабіць гэта ўсё сінемы 4D, і зрабілі гэта ўсё ў 2D у After Effects. І гэта выглядала так кепска, і я так смяротна. Я калі гэта паглядзеў... ведаеш што... А якая графіка ў каментауце? Там ёсць застаўка, дзе там некае паведамленне, і вось, яно там неяк так цудоўна верціцца. Там я не магу сказаць, што гэта вельмі цудоўная графіка, якую яны не зря гэтага ўсё скралі. Але мне проста цікава, які ўзровень прадакшну. Я як чалавек, які працаваў на беларускам тэлебачанні, мне цікава, а дзе былі вашы думкі, калі вы вырашылі гэта скрасці, таму што вось гэта ж глядзяць там шмат людзей, якія таксама глядзеце ваш контент, напрыклад, ваш контент. І калі вы вырашылі скрасці і адаптаваць гэта для славянскага базару, неяк далёка мы адышлі ад Dungeons & Dragons. Я вось хочу знайсці, але так, у іх ёсць лога, якое вельмі падобна да лога каментаута. Я ў Twitter пісаў пра гэта калісьці, вельмі шмат часу назад. І як балюча гэта выглядае?
Увогуле ўсё што касаецца графла і якое у Беларусі выходзіць на тэлебачанне. Да, гэта яно. Мне просто цікава, дзе яны шукаюць такіх дызайнераў, таму што вось я не ведаю студія Артёма Лебедзева. Праз колькі секунд такі б дызайнер страціў працу у маей сферы. Праз колькі, вось калі б ён працаваў у маей камандзе, праз колькі я б яго зволіў. Ну, в Беларусі ж хапае дызайнераў добрых. Хапае, але ўсе добрыя дызайнеры, якія ёсць, яны працуюць у айцішке. Яны пайшлі працаваць там у UX UI, некаторыя пайшлі працаваць у маркетинг, некаторыя пайшлі вось по майму лёсу, яны пайшлі просто працаваць у technical артысты. Так, а я не разумею, а у славянскім базаре, вось у іх у дызайнерах, напрыклад, у іх сядзяць старыя людзі, якія ні з кем не спілкуюцца з айцішкі? Глядзі, не, там сядзяць дызайнеры, якія гэта робяць, гэта тыя ж дызайнеры, гэта тыя ж рэжысёры, іх так называюць, гэта тыя ж людзі, якія сядзяць на беларускам тэлебачанні. І да, гэта старыя, я не магу сказаць, старыя яны ці не старыя, таму што я ўвогуле не ведаю, хто там зараз працуе. Але, напрыклад, адзін з рэжысёраў, які працаваў са мной, яму было 75 год, і ён пачаў працаваць яшчэ на савецкам тэлебачанні, на савецка-беларускам тэлебачанні. І яго пік такі быў у 70-80-е, вось, каб ты разумеў. А зараз ён сядзіць, монтыруе розныя шоу пра вёскі, і яму добра. І Windows Media Movie? Не, яны, канешне, працуюць у Premiere Pro, ці я вось не ведаю, мабыць, яны з Premiere злезлі на што-небудзь больш добрае, таму што, каб вы разумелі, Premiere не самае лепшае, што падыходзіць для монтажу на тэлеэфірах. Такое, Dungeons and Dragons. Мне падабаецца, як мы абсуждаем навіны заўсёды. То калі выйдзе, то дзякуй, па-першае, за гэты трэйлер, які пераклалі на беларускую мову мілагучна. Вось, пачакаем, паглядзім, што будзе. Можа, штосьці добрае выйдзе. Трэба стварыць петыцыю, каб мілагучна пайшоў, паспаў, адпачыў крыху, таму што нельга так рабіць. Ён мне кожны дзень па 2-3 трэйлеры скідывае. Яго пытаю, ты спіш? Ён такі, не. Працяг мультсерыяла па Людзям Ікс выйдзе на Disney Plus восень наступнага года. Гэта працяг таго самага, які 97-го году. Я яго хачу пераглядзець, таму што гэта такі ж добры серыял, як, напрыклад, і Чалавек-павук, які ў 94-м годзе выхадзіў, і распрацоўвала яго та ж студыя, якая малявала Чалавека-павука. І мне здаецца, што тая ж студыя рабіла фантастычную чацвёрку. Яны ж там усе пад адным крылом былі. Так. Мне вельмі цікава, гэта будзе перазапуск ці... здесь сказано, што гэта будзе працяг, але працяг у якім плане? Яны возьмуць той сюжэт, які скончыўся на 5-м сезоне Людзей Ікс. А чым ён скончыўся, ты памятаеш? Не памятаю. Я таксама не памятаю. Вось, для гэтага трэба пераглядзець. Яны возьмуць вось той сюжэт і працягнуць яго проста, ці далей. Так самае цікавае, што... Другое пытанне, а вы не хацеце працягнуць Чалавека-павука 94-го года? Я да сіх чакаю, што там было з Мэры Джейн, таму што, ведаеш што, як ее, мисс Паутина, яна сустрэціла Пітера Паркера і такая, мы далей пайдзем за Мэры Джейн. І што, я да сіх чакаю? Я гэта паглядзеў у 99-м годзе. Прабачце мяне, конечно, за мой французскі. Калі ўжо з'явіцца працяг Чалавека-павука, каму пісаць петыцыю? Ніколі. Выхадзіў уже на Патрыёне рэжысёр, які здымаў Чалавека-павука, ён выпускаў сцэнар для апошняй серыі Чалавека-павука. Але гэта не тое. Ці давайте як-небудзь там YouTube-блогерамі аб'яднаемся, і я дапамагу зрабіць графіку, давайте по гэтаму сцэнару зробім апошнюю серыю, таму што я не магу больш чакаць. Паглядзеў, ведаеш, што мы калісьці закраналі з табой у тым выпуску про Mortal Kombat Defenders of Realm серыял, і я яго вырашыў паглядзець. У мяне быў шоу-нот напісан на гэты код, але ён такі кепскі. Ён такі... Вось я зараз на монтаже просто ставлю элемент экшн-сцэны з гэтага мультфільму. Чаму яго нельга смотрець? Таму што тая агучка, якая ёсць, гэта просто жопа. Я ўжо, што ты хочаш графлоп паказаць? Не. Вось вам кусок аўдыо.
Там ёсць 10 серый, 9 з іх кепскія про графлу, а вось у адную, мне здаецца, што они ўзялі ўвесь агульны бюджэт і яго ў апошнюю серыю ўклалі. Там такая, ось я не памятаю яго. Я не памятаю, якая там агучка была, но мне здаецца, там штосьці як у Вінкс, ведаеш? Да, ёсць, да. Ну, слухай, калі гэта працяг, то чаму яны пачалі другі сезон, ну, запусцілі ў распрацоўку? Чаму не 7? Ну, вось это таксама цікава. Ці 4, ці 5, я ўжо не памятаю, колькі сезона выйшла. Не суть, ну, я не ведаю. Я чакаю, калі вось калі тое пакаленне, якое расло вместе, ну, разам са мной, яно вырасце, прыйдзе на пасты вялікія, і яны такія трэба здымаць працягі. Ты вважаеш, што так можа быць? Ну, слухай, калі мы паглядзім, ностальгія ўвогуле такая штука, вось, напрыклад... Я чакаю другі сезон «Візіянеру». Ностальгія — гэта ж такая рэч, што, напрыклад, возьмем «Назад у будучыню». Яе ж здымалі тыя людзі, якія раслі ў 50-х, 60-х. І яны нам паказалі 50-е, 60-е. Потым вельмі дзіўная справа. Ці проста дзіўная справа. Яго ж здымалі людзі, якія раслі ў 80-е. І яны зараз паказваюць нам тыя 80-е, якія ў іх вось гэтым буйным дзяцінстве засталіся. З буйнасцю красак, з неонам та іншым. Потым будзе падрастаць наша пакаленне, якое расло ў 90-е, і мы таксама будзем паказваць каранавірус. Не, ну каранавірус, гэта ведаеш, гэта ўжо тыя дзеці, якія нарадзіліся ў 2010-м. А наша пакаленне, яно будзе проста паказваць 90-е, напрыклад, з Дэнді. Ну, Дэнді, гэта ўвогуле, гэта наша 90-е, але калі ўвогуле ў ўсім свеце былі 90-е, гэта ўжо была PlayStation 1 та іншая. Але вось гэта магія кінаскопаў, Дэнді, ну, здаецца, мне ўжо будзе вельмі падабаецца. Кожная краіна сваёй 90-е паказваць. Конечно, напрыклад, у Бразіліі зараз вельмі папулярны 8-16-бітныя прыстаўкі, таму што... Так. Ведаеш, якая зараз у іх самая такая танная па грошам прыстаўка, якая бліжэйшая за нынешняе пакаленне? PlayStation 1? Xbox 360. О! Таму што яго можна танна набыць. Ну, вось так набываюць на eBay, набываюць. Ну, ведаеш, што і ў нас да сіх можна набыць Xbox 360, мне здаецца, дзе-небудзь яшчэ ў какой-небудзь краме. Мне здаецца, іх уже няма ў продажу. Ну, вось, ведаеш, куды яны едуць далей. Што, ён вельмі проста чіпуецца, на яго вельмі проста накаціць форбут. О, прарэкламую, з'явіўся блогер по рэтра-гульням на беларускай мове. Я заставлю спасылку ў апісанні падкаста. 95 евро каштуе Xbox 360. Гэта не такая вялікая сума, каб на яе не зажаць грошай, і на Xbox 360 вельмі шмат добрых гульняў. Я як уладальнік Xbox 360 магу сказаць, што гэта вельмі добра для мяне. А яшчэ і Kinect дакупіць. Слухай, Kinect, у ім няма ніякага сэнсу, таму што вельмі шмат гульня пра яго на ім няма, і Kinect гэта ўвогуле такое налюбілава. Гэта фіча, якую вельмі не дапрацавалі. Конечно. Калі вы хаціце што-небудзь з моушн кіраваннем, набудзьце сабе лепей... Switch. Ну, не Switch, лепей, ведаеш, калі вы хаціце набыць нешта рэтра, набудзьце сабе Wii. Ну, так само. Так. І вам будзе вельмі добра гуляць з сваімі сябрамі, мне здаецца так. Ну што, «Уладар персцёнкаў». Шоуранеры серыялу «Уладара персцёнкаў» заявілі, што не працавалі з ім у сучаснай павесткі. І ты ім верыш? Пра павестку трэба сказаць. Я не веру ў тое, што існуе некая прапаганда ЛГБТ та іншага. Таму што прапаганды няма, але ёсць бессмысленнае ўстаўленне ў які-небудзь ввогуле. Так, я хацеў сказаць. Так, ось у гульню, у фільм, у мультсерыял і так далей, што вось калі вы просто ёсць. Калі вы хаціце гэта ўстаўляць, стаўляйце так, каб у гэтым быў якасны сэнс. Гэта было цікава. Так, каб гэта цікава падавалася. Я заўсёды прыважу ў прыклад серыял «Сексуальнае ахоўванне». Так. Вось у гэтым плане там вельмі добра паказана павестка. І так, калі вось так, тады вельмі добра. Мне вельмі падабаецца серыял, які мне вельмі падабаецца яго назва «Кіберсталкер». Там таксама ёсць павестка. Вельмі добры французскі серыял, які вельмі невядомы, таксама раю паглядзець. З «Уладаром персцёнкаў» мне здаецца, што там вельмі шмат праблемаў не толькі акрамя якой-небудзь павесткі, якую яны могуць уставіць.
Таму што вось я чакаю гэты серыял, але я ад яго чакаю не больш, чым ад серыяла «Кола часу», які таксама выйшаў на Амазоне. Мне вельмі падабаецца самі кнігі «Колы часу», але тое, што зараз будзе ў «Уладары пярсцёнкаў», ну, там дачыненне да кнігі будзе няшмат. Ну, вось «Каралева дварфу». Як табе? Ну, чаму ёй не зрабілі нармальную... Чаму ёй не зрабілі... Чаму ёй не зрабілі нармальную бороду? Ну вось калі мы чытаем кнігі Толкіна, мы ведаем, што ў падмышкі будуць небрытыя. Ну што? Ну добра, ну яна ж гноміха, конечно. Але а як табе Саурон? Вось Саурон гэта, прабачце мяне, шмонька. Поўная шмонька. Ну гэта ён нібы пасля гэтага ботаксу выйшаў. Ну у яго губы больш, чым яго вочы. Калі вы чыталі просто краніцу, вы ведаеце, што Саурон ён быў вельмі прыгожы. А ты Саурон, якога нам показалі, я такі: што гэта, сябры? Мне вельмі падабаецца адказ шоуранераў пра тое, што ў Толкіна было вельмі важна тое, што ён займаўся не алегорай, не каментаваў падзеі сваёй эпохі, ён не спрабаваў укласці ў свае працы выказ пра палітыку свайго часу. Ён хацеў стварыць мір, які будзе па-за часам. Вось, ну, добрая ж ідэя. Добра, але вось калі вы гэта выканаеце, тады будзе. Ты паказаў зараз мне фотаздымак гэтага Саурона і ведаеш, што каго мне нагадвае? Персонажа Джоджо. Не, ён мне нагадвае, ёсць, я не памятаю, як яго завуць, расійскі блогер Антон Артём, яксьці таксама ён гей, яго таксама велізарныя губы. І вось я не памятаю, як яго завуць, я бачу, што яго зраўнівалі з ім, і гэта, ну, ось, адзін у адзін. Ён мне яшчэ нагадвае Кірыла Рукі-Базукі, які таксама зараз уставіў сабе імплаутон у лицо. Так. Ой, не, ну гэта жах. Гэта жах. Ну, паглядзім, як будзе. Можна вочы заплюшчыць, калі ён будзе ў кадры з'яўляцца. Не, ну слухай, калі гэта будзе добра, а не як другі сезон. Так, можа гэта проста кадры такія. Ну, канешне, усё будзе глядзецца, і серыял я буду, не тое, што буду хайпіць, буду яго ціханька чакаць, а потым паглядзім, і мы з табою пра гэта, здаецца, зробім цэлы выпуск. І будзе як з Обі-Ванам. 6-й сезон Рыка і Морці пачнецца ўжо 4 верасня. Я чакаю. Чакаеш? Як табе 5-й сезон? 5-й сезон на 80% быў лайно. А ведаеш чаму? Апошнія серыі, я пасля апошніх серый я быў на такім хайпе. Ты паглядзеў цалкам сезон? Я ўвогуле жоднай серыі не паглядзеў. 5-го сезона. Яны не маюць ніякага дачынення да агульнага сюжэта Рыка і Морці, акрамя апошніх 2 серый. І гэтыя 2 серыі яны просто беруць і канцэнтрыравана табе вось тое, што ты хацеў усё гэта пабачыць, яны цябе просто за 2 серыі такім. Ведаеш, чаму так адбылося? Таму што ты паглядзеў Solar, як он называется? Что? Не. Другую сторону солнца? Как она называется? Не. Другая сторона Луны? Не. Я уже не памятаю, як назывался. Бо солнечное противостояние. Не, я ввогуле, чаму 5-й сезон быў лайном. Бо нават стваральнік Рыка і Морці гэта прызнаў. І ён казаў, што так, 5-й сезон быў лайном, таму што мы потеряли продюсера. Ну, калі страцілі продюсера. Ён памер. У іх памер продюсер из-за этого. І ён зараз скажа, што будзе вельмі, ось 6-й сезон будзе вельмі добры. Гэта не будзе такі дзіўны сезон, як 5-й сезон. Гэта будзе ось паўнацэнны сезон, які адкажа на ўсе ваши пытанні, типа ўсё будзе добра, пачакайце. Я ўсё ж такі чакаю Рыка і Морці, таму што я чытаў коміксы пра Рыка і Морці, якія мне падабались. Мне вельмі падабаюцца першыя 4 сезона. Ну 5-й сезон, вось апошнія серыі, яны, ведаеш, яны кампенсіруюць тое, што было ў 5-м сезоне ў агульным плане. Ну, мне здаецца, толькі апошнія серыі 2-3 паглядзеў. Бо у мяне сусед пачынаў глядзець. Гэта самы добры такі шлях, каб паглядзець 5-й сезон. Паглядзіце просто апошнія серыі, не глядзіце цалкам увесь сезон. І вам будзе добра. Вы нічога не страціце з гэтага. Я яшчэ чакаю і пра... Як ты назваў гэты серыял? Солнечная противоположность. Вось. Я таксама чакаю новы сезон яго, таму што... Ён ужо выйшаў. Новы сезон? 3-й сезон. Я не бачыў. Ужо выйшаў цалкам. Добра, я яго... Вось, я ведаю, што я буду глядзець зараз.
Таму што гэта тое ж самае што Рык і Морці, гэта такі же канцэнтрыраваны вар'яцтва і абсурд, які толькі ёсць. І калі вам не хапае Рыка і Морці, пачытайце таксама коміксы, таму што коміксы гэта тое ж самае што серыял, але ну там шмат конечно філерных арак, які таксама вельмі добрыя. І калі вось вам нечага рабіць, вы не можете сабе знайсці кнігу, пачытайце гэты комікс, даже калі не чытаеце коміксы, ён вам спадабаецца. Ну, адсотак 90, што ён вам увогуле все, што ёсць па Рыку і Морці, гэта ну, цудоўна. Так. Нават карткі Альфа-банк з малюнкам Рыка і Морці. Тут могла быць добрая інтэграцыя, але яе не было. О, я ведаю, якую я добрую інтэграцыю зараблю. У спявачкі Лер выйшаў новы альбом. Мне вельмі не хапала якой-небудзь спявачкі на беларускай мове, мне вельмі падабаецца і васацівы, таму калі вы хаце паслухаць што-небудзь добрае, вось у Лер выйшаў добры альбом, вось мне вельмі падабаецца, там ёсць добры трек «Забяру боль», ён такі драм-н-басны. Дзе ты там знайшоў гэты драм-н-бас? Ну, я не разумею. Ударка драм-н-басная. Вось, таму раю. Сінгапурскі стартап прадставіў праграму HeHealth, якая з дапамогай штучнага інтэлекту вызначае ў мужчын наяўнасць венерычных захворванняў па дыкпіку. А вось зараз? Вось да чаго мы дажылі, ну вось гэта ж вельмі добра. Калі ты у сябры бярэш тэлефон і знаходзіш у яго дыкпік у галерэі, гэта не азначае, што ён камусьці яго кідае. Ён проста хвалюецца пра сваё здароўе. Ну, чаму бы і не. Слухай, ідэя стартапу вельмі неверагодная, таму што гэта ж для чаго існуе. Там, напрыклад, цябе дасылаюць дикпік, ты дасылаеш дикпік, і там дзяўчынка ці хлопец можа проста гэты дикпік узяць і праверыць, ці ёсць хваробы. Так. І вось ведаеце, што мы не сексісты. Але калі табе дзяўчына дасылае дикпік, таксама добра. Цікава, ці яны створаць, не ведаю, якую-небудзь таксама праграму, якая па шмонькі вызначае. Ну, то было б тоже добра. Так, а ведаеш што, мне просто цікава, як яны прайшлі гэтую тэму з данными, таму што калі у цябе ёсць некія дадзеныя, ты іх дзесьці храніш, таму што тебе трэба гэта неяк абрабатваць. Хочаш сказаць, што у іх ёсць цэлы архіў з дикпікамі? Ну, чаму бы не? Ведаеш, што гэта ж самая неверагодная праца, якая толькі ёсць. Навошта працаваць у IT? Навошта вам глядзець усе гэтыя жахлівыя каналы на Ютубе пра праграміраванне, калі ёсць вось такая праца? Калі вы можете глядзець дикпікі. Не цікава, як гэта, ну, яны ўнеслі ў базу ўсе захворванні і ўсе іх сімптомы. Ну, яны фотаздымкі. На фотаздымках навучылі штучны інтэлект, і ён вызначае што-небудзь, якое пахожа, і там было сказано, што HeHealth мае 90% рэйтинг дакладнасці па праблемах, звязаных з ППШ. Ну, слухай, дикпікі... І ананімна. То есть, калі вы веру. Ну, ведаеце, што нішто не заменяць лекара, к якому вы можете пайти, дастаць свой струк і паказаць. Таму просто раз у год рабіце аналізы на ЗППШ, і ўсё будзе добра. Ну што, галоўная навіна гэтай недзелі. Галоўная навіна, што... Ну, слухай, таму што... Яна вельмі хайпіцца. Яна вельмі хайпіцца, таму што тэма з GTA 6, гэта такая агульная тэма, якая адразу летае ў топы Твіттера. Джейсон Шрайер паведаміў, што падзеі GTA 6 адбудуцца ў дакладнай копіі Майамі. Галоўнымі героямі будуць дзяўчынка з Лацінскай Амерыкі і белы мужчына. Мне спадабалася, як калі упершыню у GTA будзе дзяўчына як гульнявы персонаж. І ведаеш, што гэта вельмі добра, як па мне, таму што опять-таки гэта пакажа. Чаму не ўпершыню? А хто быў? У самай першай гульне GTA, самай першай GTA было 8 персонажаў на выбор. Я не гуляў у першую. Ну вось, і 4 з іх гэта былі дзяўчыны. Ну ведаеш, што гэта такая 3D-шная. Ну з 97-го года, мне здаецца, ці веком яна там выйшла. Гэта вось так, гэта першы прыклад, калі з'явіцца дзяўчына. Але гэта ўжо не будзе такой, да якой мы звыклі. Канешне, таму што Rockstar вельмі разрасталася. Яны не могуць просто выкладваць гэтую всю саціру, якая была раней, таму што калі ты памятаеш, выхадзіла Сан Андрэас, і там быў мод, дзе можна было займацца сексам. Кофе-мод.
или как ее называлось? Black Coffee. Мне здаецца, что больш таких смелых ідей у іх не будзе, тому что зараз ты памятаеш хайп, які быў, калі выходила 5-я GTA. Я памятаю по навінах сюжэты, і там же у іх быў вельмі складаны бюджэт, там больш за $1 мільярд, і мне здаецца, что вось яны выпускалі Red Dead Redemption 2, і вось Red Dead Redemption гэта нешта вельмі блізкае к 3-му Ведьмару по ўзроўню прапрацоўкі. Было б добра, канешне, калі б яны ўзялі тое, што яны нарабілі, экспертызу, якую яны нарабілі, стварае Red Dead Redemption, і перанеслі бы гэта на 6-ю GTA. Калі б гэта было не проста сатыра на што-небудзь, а калі б гэта быў вось уласны сюжэт, вось як, напрыклад, гэта было ў Мафіі. І было б добра, калі б, знаеш, ну, гэта ўжо мае мары такія, калі б яны ўзялі Майами 80-х, частка сюжэта была адразу ў Майами 80-х, а пасля яны перанасіліся ў сучасны час. І мне штосьці падказвае, што будзе нешта, той жа горад в Vice-City, ось, будзе штосьці такое. Але паглядзім, як будзе. Ну, ввогуле, я ўвесь час, ну, я б не сказаў, што я вельмі вялікі фанат GTA, але пад GTA 5 я набываў сабе ноут. Толькі каб яе гуляць. Я не гуляў у GTA 5. Ну вось, а я гуляў, я яе прайшоў цалкам 2 разы, мне здаецца. Ого. На ноуце, які выдаваў 25 FPS, мне здаецца. Вось. Гэта было жахліва, але... Ну, я зараз жду, пакуль яна з'явіцца на свіче. Я набыў GTA 5 на Xbox, я не памятаю, на якім. Мне здаецца, тады быў Xbox One, а на 360-м... А яна выходила на 360? Яна на всех выходила. Ну, мне здаецца, я набыла на Xbox 360, і я набыў яе на дыске, і у мяне памёр Xbox. Таму я так і яе не гуляў. Мабыць, калі яна выйдзе на Switch, ну, таких чутак няма, што яна выйдзе на Switch. Мне здаецца, яна ніколі не выйдзе на Switch. Ну, паглядзім. Не глядзячы на тое, што распрацоўка ідзе з GTA 6 з 2014 года, а яны не ведаюць дакладнай даты выйсця. У 2013 годзе выйшла GTA 5. І яны адразу пачалі распрацоўваць GTA 6. І гэта добра, таму што, ведаеш, калі выйшаў Oblivion, праз год яны пачалі ствараць Elder Scrolls 5, Skyrim. І выйшло добра, таму што яны ўзялі ўсе тыя наработкі, якія былі. І як і Skyrim, яно ствараецца на тым жа самым движке, рухавіку. І мне здаецца, што вот вельмі шмат жа, яны ж усе грошы і ўсе свае думкі укладывалі зараз у GTA Online. Яшчэ ж былі нечуткі былі слівы пра тое, што яны зачыняць Red Dead Online. Таму што ён не так зляцеў, як зляцеў GTA онлайн. І там же нельга набыць сабе летающую машину. Летающего коня. Ну, так. Таму што Red Dead Redemption гэта больш пра мастацтва. Ну так, так. GTA, мне здаецца, гэта больш пра фан. І, ну, не пра тое, што фан, а пра тое, што гэта больш сучасная сатыра. І, ну, канешне, мне цікава паглядзець, што будзе з GTA 6. Я у любым пляне я яе набуду. І паглядзім толькі на якой платформе яна выйдзе, таму што не гледзячы на тое, што яна распрацоўваецца з 2014 года, я хочу нагадаць пра кіберпанк, які распрацоўваўся таксама 7-8 год, а такая моцная распрацоўка была толькі 2 гады. Таму што, мабыць, у іх там 5 год вышоў толькі пра прадакшн. Так, ідзе да сіх. Можа, яны з 2013 года такія, ну, трэба зрабіць, ну, зробім. І потым такі, ну вось 2020 год, пора пачынаць. Калі-небудзь. Так. А ты заўважыў, што Джейсон Шрайер, ён стаў нейкай місіяй сліваў, якія ёсць? Так. Я ось кожны сліў, які я бачу, гэта Джейсон Шрайер. І ўжо зразумела. Ён такі Хрыстагроздзел, які так. І я вось на двое слівчыкаў падпісан у Твіттары, гэта Хрыстагроздзел і Джейсон Шрайер. Адзін палітычны, другі гульнявы. Я паглядзеў новы монстр на канікулах. Гэта мультик? Гэта мультик. Як? Гэта поўнае лайно. Ну гэта просто, ведаеш, такі добры мультик, каб сесть з сям'ёй, паглядзець яго і такі, добры мультик, калі ў цябе ёсць дзеці. Так, ось. Таксама, я паглядзеў добры фільм, які называецца, калі я не памыляюсь, Фінч. Так, Фінч. Гэта фільм у постапакаліпсісе.
які распавядае пра мужика, які жыве толькі з сабакай, і ён пабудаваў гэта я бачу. Я легенда. Мужик з сабакай. І ён пабудаваў сабе робота. Ну, у яго ўвогуле шмат роботаў, якія выконваюць розныя рэчы, але ён пабудаваў сабе робота, які размаўляе, які ходзіць за ім, усё такое. І гэта вельмі такі напражны фільм. Ты яго такі глядзіш, табе так, ну, бываюць моманты, калі вельмі так смешненька штосьці праскакивае, там робот, і ведаеш, штосьці падобнае ёсць калі ты глядзеў у Чапе. Я ведаю про Чапе. Гэта фільм з Дзян. Так. Ну, ось, там таксама робот толькі вучыцца, і я яго паглядзеў, там няма людзей, вогуле, акрамя ось аднаго персанажа, якога гуляе Том Хэнкс. О! Так. Ён гуляе старыка, які вось-вось памрэ. І гэта вельмі цудоўна, ну, можа, спойлер для кагосьці, калі хто не глядзеў, напрыклад, ты. Як заўсёды. Так, ён жыў у месцы, дзе было вельмі дрэнна, ну, там усё неба без азонавага слою, ўсё вось гэта вось, нельзя на вуліцу выходзіць, яму жылось вельмі добра, і ён з'ехаў да месца, дзе ўсё цудоўна, там ёсць расліны, там ёсць жывёлы, і ён там помер. Я такі, да? Добра. Ну, ось, калі што, раю паглядзець. Добры фільм такі, дае падумаць і выставляе, мне спадабалось, што там жоднага чалавека не паказана, там ёсць момант з тым, як за імі едуць на машыне, але нікога не паказана, і галоўная ідэя таго, што самі людзі гэта самы вялікі вораг чалавека. Я такі, о, так. Глыбока, так. Ніколі не было такога і зноў опять. Гэта як у першы раз глядзець ці чытаць Ghost in the Shell, і ты такі, о, як глыбока. Так. А потым такі, вось адкуль з'явілася ідэя для матрыцы. Усё было да нас. Слухай, я на гэтым тыдні не паглядзеў ні аднаго фільма, ні адной серыі серыяла, таму што я чытаў кнігі. І я знайшоў для сябе, ведаеш, я нашоў беларускі аналаг гульні прэстолаў, гульні тронаў. Гэта кніга, гэта гістарычная кніга, яна называецца, я напісаў Вітаўт Чаропка «Уладары вялікага княўства». Уладары вялікага княства. Вось. Чым гэта гульня прэстолаў? Гэта трактат, які воссозданы па розным рукапісям, па розным летапісям, і ён распавядае пра час ВКЛ, калі з'явілася ідэя таго, што беларуская частка ВКЛ должна належаць маскоўскаму княжеству. І гэта вельмі цікава, таму што там ёсць прадательства, здраднікі ёсць. Ёсць людзі, якія лабіруюць інтарэсы нейкія. Ёсць людзі, якія пераходзяць з аднаго бока на другі бок. Вельмі цікава глядзець, як там Тевтоўскі орден сябе вядзе. Я раю гэтую кнігу не потому, што нам трэба вывучаць сваю гісторыю, гэта таксама трэба. Але гэта тая гістарычная кніга, якую вельмі цікава чытаць, і ў ёй вельмі маленькія главы, і сесці і за 10 хвілін прачытаць главу, гэта вельмі не складана, і яна вельмі цудоўна напісана ў тым пляне, што сам слог, ён такі, ён не кепскі, не кіслы, і яна напісана па-беларуску. Не кепскі, не кіслы. Ну, ведаеш што, напрыклад, калі ты чытаеш якога-небудзь Караткевіча, у яго слог такі, што дай боже. Іной раз можна зламаць голову. А ці цётку чытаеш, напрыклад, цётку. Адчуваю сябе ў падкасці «Белліт пад піва». А тут гэта напісана, сучасным кніга выхадзіла ў пачатку 2000-х, і яна напісана той мовай, якую можна чытаць сучаснаму чалавеку. Наркамаўкай. Да, конечно. Яна напісана наркамаўкай, але гэта, ну, не дрэнна, не кепская, не кісла, як я ўжо казаў. Таму, давай я адкажу яшчэ раз на вось гэтыя прэтэнзіі. Калі вы хаце размаўляйце. Гэта не мае ніякай вагі тое, як вы размаўляеце. Трасяньце, гэта таксама добра. А калі хто-небудзь... Таксама хочам нагадаць то, што ў нас падкаст не на беларускай мове, у нас падкаст на трасянке, каб ніякіх прэтэнзій зноў. Ну, у нас няма ніякай заяўкі на беларускамоўнасць, таму давайте мы... Вось, калі хаце добрай беларускай мовы, падпішыцеся на канал якога-небудзь Рудзі, на Ружовую купіну, дзе людзі просто... Ну, гэта не дрэнна, але яны вывіраюць свой тэкст і робяць усё для таго, каб гэта было вельмі літаратурна. У лайфстайле просто
забудьце пра тое, што вам трэба неяк размаўляць акадэмічна, літаратурна. Не, мова гэта не пра тое, мова гэта пра то, каб размаўляць. Вось, вялікі дзякуй за тое, што паслухалі нас. Гэта быў першы гікаўскі. Далучайтесь до нас на зручнай для вас пляцоўкі, пашырыце нас сярод сваіх сяброў. Таксама, калі у вас ёсць некі твітер ці іншы рэсурс, можаце нас там прасунуць, мы не будзем супраць, скажам вам вялікі дзякуй за тое, што вы гэта зрабілі. Таксама у нас ёсць цудоўная група з навінамі ў Тэлеграме. Далучайцесь да яе таксама. Нас там ужо вельмі шмат. 800 чалавек. 831. Вялікі дзякуй, усім да пабачэння. Да пабачэння.